Палац мастацтваў стаў галоўнай кропкай вялікага фестывалю. На адной пляцоўцы творы пачынальнікаў манументальнай школы ў Беларусі і творы тых, хто працягвае іх шлях, бо самае галоўнае на форуме пазнаёміць гледачоў з новымі тэндэнцыямі сучаснасці. В Беларуси жизнь активна, художественная жизнь, она активно предполагает очень сильные движения в сторону зрителя, потому что зритель часто остается судья, но в стороне, в пассивном какое-то состоянии. А вот чтобы активизировать вообще вот эту энергию, творческую энергию, она гражданская в том числе, вот такого уровня выставки должны происходить. На галоўнай пляцоўцы 200 работ розных аўтараў. У кожнага свой почерк і светабачанне. Побач з творамі і персанальныя выставачныя праекты, зробленыя не толькі ў манументальным, але і ў станковым жывапісе. І гэта не выпадкова. За этим, за всем вижу в первую очередь, что разрешение вопроса культуры цвета. Культуре происхождения самого проекта, где увязывается и фотография, и живопись, а это синтез искусств. Это то, к чему стремится вообще мировая культура. А примеров таких не так много. А вот здесь вот пример, как это делается. На фестывалі будзе шмат арт-прастор, якія пакажуць творчасць розных майстроў. А гэта каля 8 асобных праектаў сучаснікаў манументалістаў. Арганізатары ўпэўнены, што калі фестываль адкрыецца на ўсіх пляцоўках, кожны зможа ўбачыць цэласную карціну, як думаюць і бачаць свет сённяшнія дзеячы манументальнага мастацтва.